Якая прыгажосць! Прывітанне! Топа? А што ты робіш? Ой-ой-ой, дай паглядзець, а? Там зоркі, а многа іх? Яна, можна цішэй? Можна. Толькі дай паглядзець, гэта ж так цікава. Сам ведаю, што цікава. Таму і гляджу. Ну, Топа, ну я хачу хаця б адным вочкам на касмічную прыгажосць зірнуць. Ну, Ой, ну Янка, ад цябе не адчэпішся. Глядзі, толькі вельмі хутка. Ой, здорава! Ой, фантастычна! Тут іх мільёны! Янка, Мне нават болей. Янка, ты прасіла адным вочкам, а на самой справе глядзіш і адным, і другім. О, і двума адразу. Усё, адыходзься. Топа, я яшчэ не А, даглядзела. ну, другі раз. Ну, адсунься і аддай мне тэлескоп. Так, Яна, прыходзь заўтра. Будзеш у тэлескоп увесь дзень глядзець, а сёння я з ім займаюся. Ну, Топа, ну трэба дзяліцца з лепшымі сябрамі. Ну, дай, і я пагляджу, а? Ну, во прычапілася, быццам назойлівая муха. Ой, я не муха, а маленькая ліска. Ой, як яны зіхацяць. На гэта можна любавацца бясконца. Ну, ўсё, ўсё, адыходзься, адыходзься. Лепш бы ты была зоркай і сядзела на небе. Зоркай? А гэта ідэя. Я буду зіхацець, і ўсе стануць захапляцца. Ага. Ты куды? І глядзець на неба не будзеш? Няма часу, мне збірацца трэба. Ой, хей, дзіўная нейкая гэта Яна. То шчэміцца, каб паглядзець, а то бярэ і некуды збягае. Добры вечар усім. О, прывітанне, феечка. Зоркамі любуешся? Спрабую. Тут адна ліска ўвесь час круцілася і не давала мне гэтага зрабіць. Яна, Яна самая. І дзе ж наша ліска? Ды некуды пабегла. І гэта добра, а то ад яе ў вушах звінець пачало. Увесь час шчабеча да шчабеча, быццам не ліса, а сарока. Пабегла? Куды на ноч гледзячы? Дапамажыце! О. Дапамажыце мне хутчэй! Ох, Яначка, прывітанне, ты на баль збіраешся? можна і так сказаць. Топа прапанаваў мне зоркай стаць. Вось я і збіраюся. Яначка, ты у космас паляціш? Ага. Толькі вы мне павінны дапамагчы. У мяне сукенак многа, і карон я вазьму некалькі. І ўсё гэта ты пацягнеш у космас? Вядома, яскравая ж зорка не будзе ў адной сукенцы увесь час сядзець. І кароны ты адразу дзве начэпіш, а? Ой, пакуль што не ведаю, можа, і тры спатрэбіцца, каб блішчэла на ўвесь космас. Ты толькі глядзі, галавой вельмі не круці, а тое карона твая зваліцца і паляціць на зямлю. Такі землятрус можа адбыцца. Ох! Ай, Яначка, а ты дакладна вырашыла, што ў космас паляціш? Так, вельмі хочацца пасябраваць з гэтымі прыгожымі зорачкамі і навучыцца зіхацець, як яны. Ведаеш, у космасе вельмі прыгожа, але і вельмі холадна. Ты можаш змерзнуць. Тады яшчэ мне прыйдзецца цёплае паліто ўзяць і шалік. О, зорка ў паліто! Ой, вы такое калі-небудзь бачылі? Ды я калі якой-небудзь цёплай планеты спынюся. А якая самая гарачая планета, ты ведаеш? Ой, не. Можа, Топа падкажа? Мгм. О, гэта Венера, вельмі гарачая планета. О, калі ты завіснеш дзе-небудзь не вельмі далёка ад яе, табе будзе утульна і цёпла. Дзякуй за падказку, Топачка. Не, Яначка, мы не можам цябе так далёка адпусціць. Ты будзеш на такой вышыні сядзець. Ну, хай сядзіць, зато і не будзе балбатаць без перапынку. Не-не-не-не-не, я не адпушчу Яначку так далёка. Туды, дзе вялікая вышыня і цемра. Мая карона ці дзве будуць зіхацець, і вакол стане светла. Ды няхай ляціць. Калі захочацца, Мы на Янку паглядзім, о, у тэлескоп. А як мы яе пазнаем? Там мільёны маленькіх кропачак. А я буду вам, во, лапой махать и кричать: «Прывітанне, я тут, я тут!» Лапай! У космасе нават самым дакладным тэлескопам лапу не разгледзіш. Ды хто будзе дапамагаць мне чароўныя сны ствараць? А Топа справится, а мне так хочется зорачкой побыть. Не, я вырашыла, Яначка застанецца тут. Ой, ну, Феечка, ну, калі ласка, ну, дазвольце мне отправиться ў падарожжа. Во, Янка! Сядай, паляціш! Сюды? Гэта ж самая сапраўдная ракета. Ой, не-не-не-не-не-не-не. Ну, я, вядома, сюды магу уціснуцца. А мае сукенкі і кароны? Мне дзве такія ракеты спатрэбяцца. Прабач, іншай няма. Ну вось і добра. Пакуль што заставайся нашай любімай зорачкай тут, у калыханцы. А хіба можна быць зорачкай на зямлі? А чаму і не? Калі ты будзеш вылучацца якім-небудзь талентам, паказваць свае ўменні, рабіць добрыя справы і дзяліцца усмешкай, ты станеш сапраўднай зоркай. А можа, і праўда паспрабаваць? На самой справе, я не вельмі люблю вышыню. І нам без цябе будзе вельмі сумна. Ну, калі ўсе застаюцца на зямлі, запрашаю разам мультфільм паглядзець. Глядзім. Ай, ну вось і ўсё. А зараз хуценька чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Феечка, а можна папрасіць у вас які-небудзь зорны сон? Абавязкова сёння сны будуць самыя яскравыя. Пабеглі хутчэй глядзець. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.